катэхеза ад ксяндза Вячаслава Барка. Христос нарадзіўся, славім Яго. Дарагія радыёслухачы, у гэтым святочным часе сардэчна вітаю ўсіх вас, з кім магу сустрэцца на хвалях Радыё Марыя. Нашае спатканне мае святочную атмасферу, бо яшчэ ўсё трываем у радасці свята Божага нараджэння. З прычыны значимасці гэтай падзеі, урачыстасці Распа Христовага, у хрысціянстве святкуем урачыстасць аж 8 дзён. Такая ёсць традыцыя і практыка ў нашым касцёле каталіцкім, што самыя важныя святы адзначаюцца не адзін дзень, але святкуецца цэлая актава. Гэта значыць 8 дзён. 8 дзён святкуем так, як адзін дзень. Таму, безумоўна, цягам 8 дзён у касцёлах адбываюцца урачыстыя малітвы на праслаўленне узгадваемай таямніцы веры. У сённяшні час, як вядома, Божае нараджэнне пачынаем святкаваць кожны год 25 снежня. Прынамсі так святкуецца у большай частцы свету. Прыкладна каля 2,5 мільярдаў хрысціянаў адзначаюць свята паводле грыгарыянскага календару, гэта католікі, пратэстанты і 10 праваслаўных цэркваў. Ну і 5 праваслаўных цэркваў, гэта Руская праваслаўная цэрква, Украінская аўтакефальная, таксама цэрква Іерусалімская, Грузінская, сербская, вядома, што праваслаўныя. Так вось, яны разам складаюць каля сотні мільёнаў вернікаў, хрысціянаў, і яны далучаюцца да святкавання Божага нараджэння крыху пазней, а менавіта 7 студзеня. Святкуюць паводле юліянскага календара, які ўжываўся у свеце да рэформы летазлічэння. Рэформа ж адбылася ў 16 стагоддзі, калі папа рымскі Грыгорый у 1582 годзе выдаў прадпісанне перайсці ўсім на новы стыль летазлічэння і адмовіцца ад старога астранамічнага календара, які быў уведзены рымскім цэзарам Юліянам значна раней. Так вось, шановныя сябры, уяўляеце, большая частка свету адзначае Раство як дзяржаўнае свята. Прынамсі, Вікіпедыя падае такія звесткі. Згодна з Вікіпедыяй, толькі 39 краінаў свету з 251, якія ёсць на дадзены час у свеце, у гэты дзень не маюць дзяржаўнага свята. Ёсць краіны, якія святкуюць і па 3 дні, з 24 па 26 снежня, гэта, між іншым, балтыйскія краіны, а таксама Данія, Чэхія, Славакія і праваслаўная Балгарыя таксама святкуе Раство разам з католікамі, і яны святкуюць таксама 3 дні з 24 па 26 снежня цэлай краінай. Пераважная большасць краін Еўропы святкуе Раство 2 дні. Некалі быў такі час, мы добра ведаем, што і Беларусь, як сапраўдная цывілізаваная еўрапейская краіна, святкавала каляды па 2 дні. 2 дні святкавалі католікі і 2 дні праваслаўныя. Так было на пачатку 90-х гадоў. Але потым, так бы мовіць, штосьці пайшло не так у нашай краіне. І ўрад скасаваў другі дзень святаў Раства, загадаўшы вярнуць свята бальшавіцкага перавароту. Нібыта кпіна з хрысціянамі, з тых, усё не святкуе Раство. Гэта свята так званай кастрычніцкай рэвалюцыі. Ну, такая наша гісторыя.
Сёння ж для нас ачавідна, што Раство святкуем 25 снежня. Але ж калі зазірнуць у гісторыю, то са здзіўленнем можна сказаць, што не заўжды было так. Мала таго, што гэтае свята нават хрысціяне пачалі святкаваць толькі недзе ў 3 ці 4 стагоддзі пасля нараджэння Езуса, то нават дні святкавання ў розныя гады вагаліся. На пачатку хрысціяне святкавалі Раство у студзені, сакавіку, красавіку, а ёсць гістарычныя звесткі, якія кажуць, што нават у маі месяцы святкавалася нараджэнне Божае. Можа і добра так было б святкаваць Раство ў весну. Цёпла, птушачкі спяваюць, Раство праслаўляюць, людзі святкуюць, дружна гуляюць. Бачыце, так было б, можа б, і прыемна. Дык вось, дата 25 снежня, як хрысціянскае свята, упершыню згадваецца у 3 стагоддзі. Яно і не дзіўна, бо вера хрысціянская фарміравалася напраўдзе не самога нараджэння збаўцы, але ж на яго збаўчай дзейнасці і ягонай місіі. Як казаў апостол Павел, калі б Христос не ўваскрос, то дарэмная была б ваша вера. Для хрысціянаў было важна, што Христос перамог смерць, што Христос уваскрос. А таму і прапаведавалася Евангелие, якое несла праўду пра надыход валадарства Божага. І падкрэслівалася тое, што дзякуючы жыццю, смерці і ўваскрашэнню Христоваму мы, людзі, маем магчымасць потрапіць у гэтае валадарства, якое Христос нам абвяшчае. Бачыце, нават у кнігах Новага Запавету толькі евангеліст Мацвей і Лука гавораць пра нараджэнне Езуса. Але не падаюць больш дакладных гістарычных звестак. А два іншыя евангелісты, Марк і Ян, нават дапускаюць гэты момант нараджэння Езуса, вось які прысвечаны нараджэнню Божаму. Што праўда, для аб'ектыўнасці варта прыгадаць, што евангеліст Ян пачынае Евангелие з гімна праслаўлення Логоса, які ён услаўляе на пачатку Евангелію 1 главе, уцелаўлёнае Божае Слово. Гаворачы вельмі прыгожа, паэтычна, на пачатку было Слово, і Слово было ў Бога, і Богам было Слово. Раней, чым пачаў адзначацца сам дзень нараджэння Езуса хрысціянамі, у першых стагоддзях хрысціяне пачалі адзначаць свята Епіфаніі, якое святкавалася 6 студзеня. Гэта свята прысвечана ушанаванню таямніцы Бога яўлення ўсяму свету. Так вось, свята Епіфаніі святкавалася, а нараджэнне Езуса яшчэ не. Свята Епіфанія гэта яно ёсць і сёння ў літургічным календары. І сёння мы святкуем 6 студзеня аб'яўлення Хрыста. У народзе кажам, гэта свята трох каралей. Можна меркаваць, што ушаноўваць свята Раства Христовага хрысціяне пачалі з мэтай канфрантацыі з язычніцкім светам. Справа ў тым, што рымскі цэзар Аўрэлій, які панаваў перыяд з 270 году па 275 год, усталёўвае ў Рымскай імперыі свята Наталі Соліс Інвікты. Шмат у якіх язычніцкіх народах было папулярнай справай пакланяцца сонцу. У Рымскай імперыі таксама быў распаўсюджаны культ сонца. Таму і з'явілася свята нараджэння Бога Сонца. Вядома, хрысціяне не маглі далучыцца да ўдзелу ў такім кульце, бо гэта язычніцтва. Немагчыма
некалькім багам пакланяцца. Ад самага пачатку веруючыя ва ўскаршэнне Христовае пакланяліся выключна Христу, а самого збаўцу Езуса, Месію, параўноўвалі з сонцам як новай крыніцай святла. І вось у гэтым часе на захадзе пачынае распаўсюджвацца традыцыя святкавання Божага нараджэння. Тады, калі язычнікі пакланяюцца Богу Сонцу, хрысціяне пачынаюць пакланяцца Христу як новаму Сонцу, язычнікі святкуюць нараджэнне Бога з Сонца, а хрысціяне святкуюць нараджэнне Езуса. І ў рымскім календары свята нараджэння Езуса з'яўляецца ў 354 годзе. Пасля, каля 380 года, Божае нараджэнне святкуецца ўжо ў краінах Азіі, потым на Кіпры і Антыёхіі, таксама і ў Егіпце. Але ў Егіпце, у адрозненні ад Захаду, нараджэнне Божае святкуецца 6 студзеня. Вось так для цікавасці можна параўнаць з святой зямлёй, як там выглядала справа. Ну, напэўна, пра нараджэнне Езуса ведалі, і традыцыя была жывая, бо калі прыгадваем імператрыцу святую Алену, маці імператора Канстанціна Вялікага, так вось яна у 4 стагоддзі, на пачатку 4 стагоддзя, прыехаўшы ў святую зямлю, знаходзіць таксама, карыстаючыся вуснай традыцыяй вернікаў, хрысціянаў, знаходзіць месца нараджэння Езуса. Пасля там будуецца храм. Сёння гэта вялікая базыліка, месца пілігрымавання хрысціянаў. Вось, але яшчэ Херанім казаў, што, будучы ў святой зямлі, што там не распаўсюджана святкаванне нараджэння Езуса. І уяўляеце, у Іерусаліме святкаваць Раство пачалі толькі ў 5 стагоддзі. Пасля свята было знесена і паўторна было уведзена толькі ў 6-7 стагоддзі. А найпазней з усіх усходніх цэркваў свята Раства Христовага з'явілася ў армянскай апостольскай царкве. Безумоўна, так як на ўсходзе святкавалася Епіфанія у армянскай царкве, а вось Божае нараджэнне не. І толькі ў 1306 годзе, это ўжо пачатак 14 стагоддзя, армянская апостольская царква увяла ў свой літургічны календар таксама свята Божага нараджэння. Сярод тых канфесій, якія называюць сябе хрысціянамі, таксама ёсць і такія, якія па сённяшні дзень не святкуюць Раства, не прызнаюць свята нараджэння Божага. Напрыклад, такая секта сведкаў Іеговых альбо адвентісты сёмага дня. У адных і другіх, ну яшчэ ў некаторых, у іх наогул няма культу нараджэння Езуса. Гэта таксама перадусім і таму, што яны не прызнаюць праўды Божага ўцелаўлення, у якую мы верым. А таму і свята няма. Мы, католікі і іншыя хрысціяне, якія святкуем Раство, вызнаем веру, што спрадвечны Божы Сын, як другая асоба Святой Троіцы, які быў да стварэння часу, да стварэння сусвету, аднойчы прыняў людское цела і стаўся адным з нас, смяротным чалавекам, нарадзіўся з жанчыны. У гэты момант, шановныя, хачу зачытаць урывак Евангелія паводле святого Лукі, які апавядае пра з'яўленне Езуса ў свет. Гэты урывак чытае бацька у кожнай сям'і, глава сям'і, калі сям'я сядае за вігілійны стол напярэдадні святкавання Божага нараджэння. Чытаецца гэты урывак таксама падчас святой мшы у касцёле, якая цэлебруецца ноччу
вось гэта першая святая імша на урачыстасць, начная святая імша. Ну, як правіла, у некаторых у нас цэлебруецца гэта імша на гадзіне 12 ночы, у некаторых раней, хто о 10. Ведаю таксама такія парафіі і на Беларусі, дзе гэта святая імша і пачынаюць святкаваць каляды, адбываецца яшчэ раней, каля 8 гадзіны ўвечары. Гэта ўсё з такіх душпастарскіх мэтаў, і, напэўна, можна так рабіць. У всякім выпадку няма ў гэтым знеслаўлення Божай таямніцы. Дык вось, паслухаем гэты урывак з Евангелія паводле святога Лукі, які апавядае пра нараджэнне Езуса. Гэта глава 2, будуць прачытаныя вершы з 1 па 14. Пан з вамі і з духом тваім. Чытанне святого Евангелія паводле святого Лукі. Сталася ў тыя дні. Выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірыніі ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзеф з Галілеі, з горада Назарэта, у Юдэю, у горад Давіда, званы Віфлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавяла яго, і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля спавітае і пакладзенае ў яслах». І раптам з'явілася з анёлам вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрыста. Вось такія гістарычныя звесткі пераказвае нам Біблія, гаворачы пра нараджэнне Езуса. Насамрэч, калі казаць аб'ектыўна, гэта сапраўды зусім не шмат. Тым не менш, у Святым Пісанні шмат гаворыцца пра Божую інтэрвенцыю ў наш зямны свет. Гаворыцца і пра планы Божыя, узгадваецца ў Старым Запавеце, пра тое, што Бог плануе пра нараджэнне Божае. Ну і гаворыцца таксама ўжо пасля нараджэння Езуса. А менавіта ў Старым Запавеце прарокі прадказваюць нараджэнне Месіі. Часам узгадваюцца пэўныя элементы, якія апісваюць раство Месіі. Напрыклад, вельмі красамоўным ёсць прароцтва Ісаі, якое паходзіць з 8 стагоддзя да нараджэння Езуса. У раздзеле 7 кнізе гэтага прарока чытаем: «Вось дзева зачне і народзіць сына і дасць яму імя Эммануэль». Гэта слово вельмі блізкія нам тады, калі перажывалі мы адвент. Мы увесь час у касцёлах амаль кожнага дня чыталі прароцтва Ісаі. Таму што прароцтва Ісаі, яны сапраўды вельмі прыгожа прадказваюць надыход Месіі. Пророк Ісаі, як ніхто іншы, шмат прысвячае у сваёй кнізе, у сваіх прароцтвах увагі гэтым прароцтвам, звязаным з надыходам Месіі. Ну і хоць бы гэты ўрывак узяць, які чытаецца зноў ж такі падчас літургіі урачыстай, якая адбываецца ноччу, калі мы святкуем Раство. Тады таксама чытаем гэтыя словы з кнігі прарока Ісаі, якія гучаць менавіта так, з главы 9 вершы 2. «Народ, які хадзіў у цемру, бачыў святло вялікае над жыхарамі краіны смяротнага ценю. Зазяла святло».
Сімвал святла уживаецца ў святым пісанні для параўнання Езуса, і уживаецца гэты вобраз святла, які атаясамліваецца з прыходам Божага Сына. Можу прыгадаць яшчэ радок з Евангелія паводле святога Яна, першая глава, там, дзе Ян праслаўляе Логас і піша таксама ў гэтым гімне паэтэцкім такія словы. Это ўсё на ушанаванне ўсяўленага слова. Кажа так: у ім было святло, і жыццё было святло людзей. Падобна, калі паслухаць Псальм 96, можна параўнаць радкі Псальма 96 таксама з такім сказам: святло зазяла, бо Господ нарадзіўся. Слова Божие ў Старым запавеце кажа пра новае святло, якое зазяе. І вось ужо больш за 2000 гадоў святло, крыніца якога ёсць нованароджаны збаўца, распраменьвае цемру жыцця. Прыход Божага Сына ў свет для гісторыі чалавецтва стаў не толькі вельмі важнай падзеяй, але і пераломным момантам. Менавіта ад нараджэння Хрыста сёння ўсё чалавецтва вядзе гэта злічэнне. Гэтаму ёсць тлумачэнне. Христос, які сыходзіць з небёсаў і прымае чалавечую натуру, становіцца адным з нас, надае кожнаму паасобку, але і ўсяму чалавецтву новы вектар сэнсу зямнога існавання. Божы Сын становіцца чалавекам, бо чалавек з'яўляецца завяршальным вянком у справе стварэння сусвету. І прадназначэннем чалавека не ёсць цяжкое і бессэнсоўнае блуканне на нашай планеце Зямля, якое непазбежна завяршаецца смерцю, але жыццё вечнае у супольнасці самога Створцы, у супольнасці Святой Троіцы, у супольнасці Бога, які для нас, дзякуючы Ісусу, з'яўляецца нябесным айцом. Свята нараджэння Божага яшчэ раз падкрэслівае, што мы створаныя не для цярпення ў смерці, але для жыцця, радасці, шчасця. Услаўлёны Божы Сын дэманструе салідарнасць з чалавекам, які ідзе да радасці вечнай і ідзе